Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекавярні «Вечерній Віцебск». Всім добрий вечір і так само тебе вітаю. Вітаю, Іван. Ну, що у нас сьогодні? Ну, сьогодні у нас четвер. Так, а це курси по історії Віцебска, так? Так, курси по історії Віцебска. Ось ми вже відсвяткували юбілей музею Шагала. Так. А зараз до нас знову вернувся уже Денис Валерійович Юрчак і пропонував доволі цікаву тему. Може, не вельми таку веселую, але ёсць пра што там размаўляць пра курганы. Ну, тема неабходная, тому што ўсё ж такі кожны цыкл жыцця Ну так. так ці інакш скончыцца аднолькава. І па тым рэшткам, якія застануцца ад нашых продкаў, мы можам вывучаць гісторыю. Вось таму гэтая тэма такая важная і яна і складаная, і цікавая таксама. Так, тэма важная, таму што я ўжо таксама прачытаў адзін артыкул, для мяне было там некалькі адкрыццяў, пра которые я не ведаю. Вось сёння больш падрабязна па гэтай пагаворам. Будзем пачынаць нашы курсы па гісторыі Віцебска. Ну што, пра Дзяніса Валерійовича мы ўжо сёння сказалі. Кандыдат гістарычных навук, дацэнт Дзяніс Юрчак зноў у нашай студыі. І ён прывёў да нас спецыяліста ажно з Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, загадчыка аддзела археалогіі сярэдніх вякоў і новага часа, кандыдата гістарычных навук, дацэнта таксама Андрэй Войцеховіч у нас у студыі. І непасрэдна, я так разумею, больш ён сёння будзе у якасці дакладчыка, так, Дзяніс? Ну так, канешне, ну крыху слова ўсё ж такі скажам. Як заўжды, пачнем з гісторыі, але у прынцыпе гэта тэма, якую можна разбіць на некалькі перадач, прасочваць увогуле традыцыі пахавальныя розных часоў, таму што гэта частка нашай культуры, гэта частка нашай гісторыі, на якую мы далёка не заўсёды, на вялікі жаль, звяртаем увагу, хаця гэтыя ўсе рэшткі, яны вакол нас. Як і ўсе гарады, у прынцыпе, стаяць на касцях. З гэтым варта пагадзіцца, і гэта суровая рэчаіснасць, прычым не толькі Беларусі, гэта ўвогуле ўсіх еўрапейскіх дзяржаў. Да, ўсёй планеты. Усёй планеты. Гэта так ёсць. Але ў сувязі з тым, што ў нас сёння ёсць шаноўны госць, мы вырашылі непасрэдна звярнуцца да пытання курганаў, тым больш мне з Андрэем калісьці самому прыходзілася працаваць, удзельнічаць у раскопках. Гэта сапраўды вельмі цікава. Мы працавалі ў Докшыцкім раёне, уражанне вельмі спецыфічнае, таму што ў нас, на вялікі жаль, зараз курганы вельмі часта і чорныя капацелі выбіваюць. Гэта вялікая праблема, а пры гэтым усе курганы губляюць сваю навуковую значнасць. Пры гэтым варта, дарэчы, нагадаць, што ў нас ніхто 347 артыкул крымінальнага кодекса не адмяняў. Гэта, па сутнасці, любое дзеянне супрацьпраўнае на магіле, а курганы, як і іншыя тыпы пахаванняў, з'яўляюцца магіламі, яны цягнуць крымінальную адказнасць да 3 гадоў пазбаўлення волі. Таму гэта, ну і чыста маральнае пытанне. Калі людзі лезуць у магілы, неважна тое, што яны там збіраюцца знайсці, часцей за ўсё яны, акрамя рэшткаў, там нічога не знойдуць, але гэта ўжо што ёсць, то ёсць. Але археолагі гэтым займаюцца навукова, і дзякуючы гэтаму, у першую чаргу, мы ведаем, як нашы продкі хавалі, якімі рэчамі яны карысталіся, таму што вельмі шмат, тым больш цэлых прадметаў, якія захаваліся з тых далёкіх часоў, яны сустракаюцца ў магілах, і гэта вельмі карысныя і цікавыя прадметы. Больш таго, можна зрабіць і антрапалагічнае даследаванне, вызначыць, якімі былі нашы продкі, не нашы продкі, ці людзі, якія пражывалі тут да нашых продкаў. Ну і, дарэчы, таму проста можна звярнуцца, дарэчы, і да простых грамадзян, калі вы бачыце, што дзесьці хтосьці працуе на курганах ці на іншых пахаваннях, першае, што трэба рабіць, гэта тэлефанаваць у міліцыю. Гэта, за гэта прадугледжана крымінальная адказнасць. Гэта сур'ёзнае парушэнне. Ну, вы уявіце, што пад гэтым холмікам можа быць ваш далёкі прадзед. Таму пытанне вельмі
специфічна. Ну, так разумею, добрый початок у нас, адразу з адказнасці. Не, але трэба ж сказаць, што ёсць катэгорыя людзей, якім гэта дазволена рабіць. Гэта навукоўцы, так? Ну так. Дазволена рабіць гэта навукоўцам, тым больш навукоўцы гэта даследуюць грунтоўна, ўсё вызначаюць, а потым ўсё адбываецца і з пункту гледжання методыкі правільна, ўсё з пункту гледжання маралі таксама, таму што ніхто з тых парэшткаў, якія будуць знойдзены, не здзекваецца, не раскідвае гэта. Вельмі часта робяць чорныя капацелі, і калі рэальна косткі можна знайсці ў ваколіцах, іх могуць расцягнуць хто заўгодна. Ну, на вялікі жаль, гэта суровая рэчаіснасць. Я думаю, можна сказаць, што ў нас вельмі шмат увогуле разбураных курганаў, хаця гэтая традыцыя пайшла яшчэ у 18 стагоддзі ў Расіі. Буграванне было так званае, калі, ну, ў першую чаргу у тых раёнах, дзе ў курганах можна было знайсці каштоўныя металы. Там сітуацыя іншая, і там, канешне, вось гэтае масавае знішчэнне старажытных пахаванняў, яно набывала вялікія памеры, калі цэлыя вёскі здымаліся і займаліся, па сутнасці. Гэта быў такі від адыходнага промысла. Яны летам сеюць, ну, летом не сеяць, летом уже збіраюць ураджай, а потым, калі ёсць свабодны час, яны вось сяляне займаліся тым, што і нават расійская дзяржава вымушана была абмяжоўваць гэта, уводзіць спецыфічнае заканадаўства, якое ахоўвае старажытныя курганы. Зараз у нас заканадаўства ёсць, галоўнае, каб усё ж такі людзі яго выконвалі, галоўнае, каб гэта дзейнічала, таму што, яшчэ раз паўтаруся, гэта тыя, хто жылі да нас, і гэта магілы старажытных насельнікаў Беларусі. Ну і мы зараз пра які перыяд будзем увогуле размаўляць, з чаго мы пачнем? Ну, які перыяд, Андрэй, будзем? Ну, мы возьмем перыяд, гэта пачатак старажытнай Русі, 10 стагоддзе, 11, 12, таму што менавіта большая колькасць пахаванняў курганоў прыпадае на гэтыя часы. Новыя курганы ў нас на Беларусі з'явіліся яшчэ ў бронзавым веку, але это датычыцца толькі поўдня Беларусі. На поўнач яны прыйшлі таксама з поўначы. Это так званыя пскоўскія доўгія курганы. Это такія валападобныя насыпі, якія дасягаюць аж 100 метраў. Это про то, як мы казалі, валатоўкі? Не. Такі вот валы, 100 метраў даўжыня і где-то метраў 10-12 шырыня, вот такой вот вал. Гэта мы з табой такое бачылі ў турдавёскі, у Ляхе, здаецца. У Лятохах. У Лятохах. Да, вот у Лятохах как раз вот эта вот культура. Яны потрапілі на нашу тэрыторыю, это вот традыцыя прыйшла где-то, ну, можа, у 6-7 стагоддзях. Это ў Расонскім раёне, у Віцебскім іх шмат. Але далей на поўдзень, вот это мяжа где-то вот до правого берега Звіны яны доходяць. Ось іх не шмат, могільнік з такіх курганах, там некалькі таких вот насыпаў, знаходят у іх пахавання крэмацыі. Справа в тым, што вот калі чалавек паміраў, у тыя часы его спальвалі на вогнішчы і парэшткі клалі на хлебу і насыпалі курган. Потым пабірал яшчэ адзін. Побач з этим курганом клали парэшткі і досыпали его далей. І вот так вот з кожным пахаваннем ўдоўж. Вось. А где-то ўжо к 8 стагоддзі это з'яўляецца новая культура. Это уже просто так называемых званых полацка-смаленскіх доўгіх курганоў. Гэтыя курганы менш доўгія былі, где-то, ну, вот на Смоленщине там до 25-30 метров. У нас таких 3-4 разы. Да. У нас таких доўгіх нема, у нас может быть там, ну, 10-12 метров, максимум 15. Это уже где-то другая полова 8-9 стагоддзя. Але іх таксама невялікі процент. Найбольш пашыраная форма насыпу это полусферычныя, круглыя. Яны рознага зусім дыяметра, можа быць ад там 3-4 метраў і такі высотой 40 сантиметров, а можа быць і до 20 метров дыяметрам і до 3-4 метров высотой такія вот ахмахі. А прасачыць неяк па ДНК-тэстам, ці гэта быў адзіны род у кургане, ці гэта такая сумесь? Так, как бы вот памер курганов это зависит от мясцовай традыцыі. Вот у якой мясцовасці? У некай было вот прынята вялікі насыпаць, у некай
маленькія, але традыцыйна гэта мы можам вот прасачыць яшчэ на прыкладу вот сучасных пахаванняў. Калі вот выкапалі магільную яму, туды труну вмесцілі, і потом кожны з прысутных туды горсть землі. Гэта вот рудымент гэтай традыцыі, когда увесь род збіраўся і насыпаў курган. Калі сваяку было да халеры, прыходзілі з іншых вёсак, напрыклад, то курган атрымліваўся вялікі, а калі сваякоў было там 5-10 чалавек, то і курган невялікі. Таму можа быць багатая там жанчына з упрыгажэннямі, там может на каком-нибудь там что-то из каштовных металлов, а как курганчик маленький. А дед голый, просто вот с одним горшком каким-нибудь, там может быть великий насыпь. Потому что у этого деда и у детей, и у внуков, и правнуков просто бесстыч. Тому і насыпь великий. А нагадайце, калі ласка, чаму так адбылося, што раней гэта была крэмацыя, а потым вось такая новая неабходнасць узнікла? Это таксама один из таких спрэчных, с одной из таких спрэчных пытанняў. Язычніцкая паганская традиция спаливания, индоевропейская традиционная вот это вот на костре, як вот в Индии. Огонь, солнце. Огонь, солнце, да, все. Замена одной традиции на другую, да, не больше. Да, але вот это у нас традиция эта існавала до конца 10 стагоддзя, нават до пачатку 11-го, а потым прыйшло хрысціянства. І, на мою думку, гэта не то, што успрыняла мясцовае насельніцтва і адразу сказала, мы не будем прытрымлівацца старых этих самых. Был такі загад, напэўна, как одно из таких яскравых праяў язычніцтва трупаспалення трэба забараніць. Вот так было ў Скандынавіі, што загадам было забаронена все язычніцкае. І за гэта маглі і вёску цалкам спаліць месяц жыхарамі за такое. Па-язычніцкі так зрабіць. Без кургана. Без кургана. Да, некая такая праява была вот язычніцтва. Якія добрыя людзі. То можа быць і тут. Таму што, глядзіце, у суседзях нашых літоўцаў, якія не прымалі хрысціянства, трупаспалення было амаль да 15 стагоддзя. Вось. Гэта мы і самі курганы з'яўляюцца быццам бы язычніцкімі, але можа тут і прасачыць, вось калі ў Полацку зараз могілкі капалі 12 стагоддзя. У гарадах ужо традыцыя крыху іншая, але у сельскай мясцовасці курганнае пахаванне, правда, з трупапалажэннем захоўваюцца. Тут была прынцыпова сама форма абарачэння з целам. Нельга па хрысціянскай традыцыі некранутое огнем тело треба придать земле. Все. Это самое главное вот потребование. А уже там курган, яма, нечто иншее, тут уже не это самое. В принципе, изменилась только форма обращения с телом. Весь инвентарь там застался амаль неизмененным. Ну вот, калі так само читаючи артикул, оказывается, что курганы таксама іх умацоўвалі. Ну, таму што калі мы кажам пра нейкі старажытны, ну, як, напрыклад, там у старым сяле ў нашым, так, але ён застаецца і, ну, здавалася, столькі стагоддзяў прайшло, і ўжо там, ну, добра, там, дзёрн з'явіўся, але ўсё роўна, вось гэтыя ўсе ападкі, дажджы, залевы, ну, па сутнасці, ну, маглі б усё гэта разбурыць. Конструкцию, в принципе, могли быть самые розныя. Ну, традыцыйна это просто земляны насып, які дзірванее, які з цягам часу трохі расплываецца і ніхто не ўмацоўваў. Зрэдку бывае, вот у меня, напрыклад, таксама у Тошскім раёне было выпадак, калі курган зверху да паловы абклалі глінай, каб ён расплываўся. Але на сколькі такі адзін выпадак бачыў. У пазнейшыя больш часы маглі каменямі абкладываць. А это больш такая прыбалтыйская традыцыя, скажем так. Это уже іншы час. Это уже жальнікі, якія з'яўляюцца уже ад 13 стагоддзя і жальнікі гэта таксама гэта абкладзеныя камянямі каменныя курганы. Это уже невялічка. Калі насып уже зменшаўся до 13 стагоддзя, они уже такія маленькія 3 там. Але яны у нас характэрны для заходняй Беларусі. Вось якраз там, дзе балты захоўваліся і не прымалі хрысціянства, напэўна, якраз гэты. Вот. Эта традыцыя как раз вот это абкладывание, это под балтійскім уплывам, да, как раз вот
уже другая полова 13-го, початок ВКЛ, вот это вот, вот эти вот жальничные похования, невеличкие насыпи, и они обкладены по периметру каменями. Вот, наприклад, я коли так само працаваў у Лепельскім раёне, это могільнік каля вёскі Звязда з такой назвай. Там каля 100 курганов, и вот один курганчик был обкладен вот этими камнями. И он оказался до конца другой половины 12 столетия. Это уже возникла вот эта традиция. Ну, короче, у нас такого, як, наприклад, тут ось у Плавінську дослідження по Смоленщині, що там умацовували дошками. Ну, не по Смоленщині, Ну, Плавінські... тут так само. І знову ж таки, гэта маглі быць рэгіянальныя традыцыі, гэта маглі быць лакальныя, хтосьці дзесьці, хтосьці больш замарочыўся над пытаннем, каб гэта не абвальвалася. Таму, калі гэта фіксуецца, гэта добра. Але, зноў ж таки, гэта не паўсюднае, можа, не самае. Вельмі шмат рэгіянальных асаблівасцей. Паглядзіце зараз, вот нават сёння у кожнай вёсцы ёсць старая, якая ведае, як дакладна што трэба. Вы не слухаеце з той вёскай, яны не ведаюць, они ж не так робяць, а вот трэба так. І ёсць вот такія лакальныя адрозненні сёння. Нават па размяшчэнні цела у адносінах да помніка. Рэгіянальнае вельмі... Нават зараз, калі... А ў той час такое про гэта і казаць не трэба было. Тут наогул кожны... А ў тым, што датычыцца помнікаў, зразумела, што гэта больш позняя традыцыя, а раней ніяк не абазначалі ніякімі шыльдачкамі, ну, не крыжамі, но я не ведаю. Паслухайце, как бы ёсць сведчанне таго ж Ібн Фадлана, які у Волжской Булгарии назирал за похованием скандинава, заможного купца. Там он все подробязно вельми описывает, этот процесс паления, насыпания кургана, пишет, что да, потом слупок, сверху поставили драўляны слупок с его именем, с надписом, что вось. Можа, і у нас таксама нейкія слупкі ставілі драўляныя, але прасачыць это немагчыма, тому што слупок это сколькі ён прастаіць. Ну, распадаецца. Да. А уже таксама к 12 веку з'яўляецца такая традыцыя, таксама вельмі рэдка змяшчаць надмагільны камень. Вось нават я таксама фіксаваў у некалькіх курганах, уже у самой насыпе над ямай магільнай ставілі камень вялікі, альбо закопывалі нават у яму, альбо на вершину насыпу клали. И вот это уже в 12 веке з'являецца традыцыя ставіць там у нагах ці галавах камень. Але вот яна таксама шырока пачынае пашырацца, это 13-14 стагоддзя. А вось як сёння ёсць яшчэ адна такая традыцыя, не ведаю нават яна ці праваслаўная, ці проста працягваецца праз стагоддзі, галавой трэба пакласці на ўсход, так? Гэта пра тое, што Дзяні сказаў, што зараз у кожнай мясцовасці ёсць... Не, зараз я наконт помніка казаў. Ёсць традыцыя ці галавой, ці нагамі. А як цела знаходзіцца ў магіле? Тут, глядзіце, для ўсіх славянскіх народаў звычайна нябожчык галавой павінен ляжаць на захад. Гэта как бы вот... Каб уставаць на ўсход. Да, гэта галоўнае патрабаванне. Напрыклад, у прыбалтаў, там, у латгалаў наадварот, там мужчына павінен на ўсход, жанчына на захад. Такія традыцыі. Ёсць пэўны працэнт пэўны пахаванняў, якія іншую арыентыроўку маюць, напрыклад, на галовы на поўнач, на ўсход. Але галоўным чынам гэта на захад, і сезонныя адхіленні на поўнач, на поўдзень, гэта ўжо залежыць ад таго, як сонца, што яно не строга на поўнач, по компасу, але она гуляет до года. Тому и вот это похование. А чему з'являются вот эти такие вот отхиления, так само тяжко сказать, але я зауважил, коли вот брал статистику, что такое отхиление — это на помниках, які памежных. Коли вот идет славян, например, шла славянская колонизация, и вот такие вот опорные пункты, ті могильники крепостей, які так само памежных, там хутчэй за все ад мужчын хавалі тварам туды, і ён павінен ставаць, адкуль можа прайсці небяспека. З того боку межы. Яны выконвалі нейкую рытуальную ахоўную функцію. Да, в принципе, да, вот это вот, хутчэй за все так. Ну, увогуле, і дагэтуль усе пахаванні заўжды авеяныя усялякай містыкай, нейкімі міфічнымі абрадамі. Як вам
не боязно, скажем так, займацца не такой ведаю. справай? Разумееце, я вот еще не бачыў ні одного археолога, які займаецца вот вывучэннем пахавальных, які бы вот нешта вот з ім здаралася такое, или какие-то были это самое. Але вот, напрыклад, у Тошскім раёне настаўнік Вітунівскай школы Рыбакоў, калі першы раз пайшоў, это был 2002 год, вот он с вучаней пайшоў на курганы, знайшлі пахаванне дзядзькі, такі дзядзька был по 2 метра ростом, у него там с копьем, але у него на грудях вот такой вот камень лежал, его притиснули просто, потому что вот мы ему с души камень сняли, а потом этому Рыбакову снился сон ночью, что пришел дядька и почал его душить. Его наваджонка там его будила, и он кричал, и он это самое. И, да, и потом он сказал, что я больше ни ногой не пойду на этой раскопки. А вось усё тое, што И не ходил. Абяцанне выканаў. Але буш не давал. Подсвядомасць там усё ж такі сам ужо. Калі пачынаеш сам пра гэта думаць, яно асабліва ноччу можа і прыйсці. А вось тое, што кажуць нават пра археолагаў там у Егіпце, там пра інфекцыі і вось гэта ўсё. Трэба нейкія меры, вось, я не ведаю, В рэспіратар принципе, там нет, нешта. потому что гэтым пахаваннем, ну, уже под 1000 год, и тому, что было, если какая-то инфекция, все уже давно там стерильно. Там хутчэй за ўсё грыбок, які... Ну і на Таких грибка там нема. Не, у пірамідах. Там вельмі часта просто прыклад тых жа Вітунічаў, вось удзельнічаў у раскопках, калі мы капалі курган, ужо думалі, няма там нічога, ўсё, ні чэрапа няма, ні іншых буйных костак. Адзінае, што навяло на думку, што там штосьці павінна быць, гэта змеегаловы бранзалет, які быў знойдзены раптоўна. Таму што там вільгаць была такая, што нават ад костак нічога не засталося. Таму бывае часам такое, Там і сам бранзалет быў у такім стане жудасным, што курган просто пусты Пусты, ўжо да, калі рэчаў нема у человека, просто все. Спарахнее цалкам шкелет, и все. Ничего нема. Бывает так само, только вот зуб один застаецца. Вот и все. Копаешь, вот чистишь, оп, один зуб. Все. Адзін канкрэтны ці заўсёды розныя? Розные заўсёды. Но вот несколько раз бывало, что один зуб и все. самы То, что здаровы. зубы, да, зубы это то, что самое пошнее человека порохнее. Таму там 1000 год і ўсё, і вось мы губляем гэтыя сляды. Тут, А бывает так, что как бы коли и у скелета шмат кальция засталось, это звычайно молодые здоровые люди, и коли сухая такая глеба и там кислотность так само пэўная, то скелет вельми так захоўваецца идеально просто. До самой маленькой косточки бывает. Ну, калі мы кажам зноў пра наш рэгіён, пра поўнач, ці ёсць асаблівасці нейкіх форм курганоў? Ну, вось мы казалі на пачатку, што вось гэтыя Есть, да, вот видите, есть вот это подолженные насыпы. Их межа – это Докшинский район. Прикладно вот середина Докшинского района – это вот речка Поня. Яны, в принципе, еще на правом березе есть, на левом уже нема. И, в принципе, по этой линии, коли брать далее на усход, то прикладно вот это вот межа этих долгих курганов. Все, далее яны уже... Вот это насельництво кривичей ранее, это вот культура Полоцко-Смоленской долгих курганов, и она, в принципе, вот дошла до этой межи, до 10-го, ну вот это до 10-го стагодия, в 10-м стагодии где-то эта межа, а потом эта традиция возникает, застается один вот эта вот форма круглых. Вы ж памятаеце пра тое, што у нас фотаздымкі есть, калі мы можам нешта Да, ілюстраваць? можам нешта паказаць, В принципе, можна, напэўна, Першы тады. здымак. Каб убачыць, што Першы, такое да. курган, а не просто Да, на давайте. пальцах. Вот курганы в Лепельском районе. Асобна. вельмі падобны, як у лётцах. Ну, да, вельмі напрыклад, часта яны таксама. зараз лесам заросшыя. Да, таму это на тут, березе озера, там могильничек, около яшчэ- 10 курганов. А вы калі іх раскопваеце, вы назад потым вяртаеце іх? Конечно, конечно, это всё. обовязано по Молодцы. методике, треба вернуть назад. Вот Ну, вот щас початок, раскопа. бачите, вот початок раскопа здымается дерны, потом вот такими секторами он выбирается. Зараз наши телегледачы, якія нават у вёсцы пражываюць, кажуць: во, гэта ж горка, з якой мы каталіся нават узімку. Ну там што я, як не спецыяліст, я ніколі не змагу. Вот похование, Друцк. это Друцк, это 62 год, Алексеева раскопки. Это такое классичное славянское похование, лука-раковецкая культура.
10 стагоддзя пахаванне урнавае. Здесь да, каля десятак гаршкоў ганчарных, і яны напоўнены касцямі паленымі, і косткі побач ляжаць. І яшчэ яны стаялі ў драўлянай скрыні, вот бачна, такая вот еще остатки скрыни. Это до пытання конструкции. Вот тут конструкция не для умацавання, а для захоўвання. Пахавальная скрыня, да, это традиционная для этой культуры вот форма пахавання. Яны таксама вот эти пахавания сустракаюцца на этой вот линии Друцк и до Менска доходят. Все, больше на полночь таких не заўважана. Это трупоположение. Это звычайно вот трупопокладание на глебу. Это наибольш пашыраная форма пахавального обряда ў канцы 10-го, у 11 стагоддзі, калі цела нябожчыка часцей за ўсё вот выпаливали пляцоўку такую, дёрн выпаливали и клали на этот дёрн выпаленный нябожчыка, и сверху просто засыпали уже глебой, рабілі курган. Могли еще там некие дополнительные вогнішчы паліць, еще нешта рабіць. Але вот эта форма пахавання ў ямах. Этот абрад, ён распаўсюджан быў, да, у 12 зверху курган яшчэ. Да, у 12 стагоддзі, але частка ям з'яўляецца ўжо пахаваннях таких, она вот в конце 10-го стагоддзя. Это вот Глыбоччына, гэта Браслаўская паазер'я ёсць, гэта таксама Докшинский район, але звязана это с неместным населением. Сюды были переселены некие группы насельніцтва, якія уже знали гэты абряд. И вот они потом возникают. А вот это вот Друцк. В 2008-2009 годах мы проводили великую экспедицию в Друцку. Это, конечно, для всей Усходней Европы надзвычайный такой вот выпадок, коли мы знайшли курган с массовыми пахаваниями. А началось с того, что Ольга Миколаївна Левко, на жаль, померла недавно, якая долгий час вивчала Друцк, сказала, что ей позвонили и сказали, что вот там насупроть замка Друцкого городища знайшли вот, стоит курган, великий курган, такая насыпь по 17 метров должиней, где-то шириней метров, наверное, 10 на ускидку. И там начали его копать, рабовать. Треба его ехать копать. Все, мы собрались, хутко уже 8 было. Там сколько нас поехало, человек, наверное, 8 собрались, вот там еще супрацовник Кенька, молодой хлопец, тогда был археолог, и мы поехали, взяли еще с собой помогатых и начали его копать. Начали копать, и бачим, что это не рабовництво, что там местные дети побудовали себе землянку. Комфортабельную, з дошак. Яны не ведалі, што пад землянкай. Это то, про што я казаў. Узімку каталіся на Да, целлофаном себе дах такі зрабілі прыгожы. Там нават цацкі какие-то внутры былі. Ну вы як ім патлумачылі, што адсюда трэба сыходзіць? Як вы іх спужалі? Вот. А і мы пачалі капаць. Мы думалі, што гэта такая доўгі курган такі звычайны. Вот як такім-то чынам сюды патрапіў, дзе его не павінна быць. Кремацией. А тут вот скелет. Один скелет, другие, третий, четвертый, пятый, шостый. И все як на подбор. Як на подбор, да. И вот нават тогда и вот перший сезон плиту першую знайшли каменную, але была такая вот просто плита, такий подпромовугольний кавалок гранита, просто стесаны с вонкового боку. А под ним лежал дяденька, такие вот с воротником золотом шитым. Дядька Черномор, там 33 богатыря. Это не Черномор, это звычайный такой дядька. И наконечник страны в ребрах у него, застрял бронебойный. Ну вот мы эту частку, где была эта яма, мы ее доследовали. Но это меньшая была частка кургана. А на наступный год сладили уже великую экспедицию. Вот, с нами поехали студенты Витебского университета под кіраўніцтвом Димы Коваленко. И вот приехали мы на той курган, уже разбили побач там у карьере лагерь у наметах. Ну и начали его уже этот курган докапывать. Всего нашли 38 пахаванняў. У 3 узроўнях яны лежали. Некоторые были с такими пошкодженными на костях. И бачно, один без головы был, третий был просто... Это некая бойка битва. Да, як это самое, набор просто костей. И у 2 выпадках наконечники стрел у костях были. Вот, але у дядек были золотом шитые воротники. Заможные. Такие заможные вельми, да, гузики такие, так само позолоченные. Ось.
И самое главное похование, это было похование детенка. Можна плиту показати, Вот, до да, речі. Гэта... да, чомусьці Про гэту плиту вырашили. мы уже неаднойчы Вот его казалі уже- у нашай студыі, Да. але просім паказаць. Ось гэта Якая плит- зараз захоўваецца Вот, ў нашым да, краязнаўчым музеі. Да. Чомусь его назвали княжичем. Ну, тому где-то 7-8 лет детенок, а у гэтым узросце пол нельга вызначыць. Ці гэта была дзяўчынка, ці хлопчык. Ну, хай буде княжич, уже так больше романтично. Ну, може, і князёўна, тут варіанти. Але А давайте я все ж таки прапаную зараз крыху перапыніцца, так, зрабіць невялічкую паўзу і паглядзець, які арт-аб'ект. Ваня, ты ведаеш, які? Я не ведаю, які сёння канкрэтна, але нейкі музейны аб'ект трапіў у рубрыку Артемія Васілевіча. Зараз паглядзім, потым вернемся і працягнем нашу тэму па гісторыі. В 1772 году, после первого раздела Речи Посполитой Польской, Витебск входит в состав Российской империи. А уже в 1792 году Екатерина Великая подписывает указ о черте еврейской оседлости, запрещающий лицам иудейского вероисповедания селиться в больших городах империи. Витебск оказывается у черты оседлости, что, безусловно, повлияло на то, что уже в первой половине XIX века большую часть городского населения составляли евреи, а вместе с ними в город приходит музыкальность. Однако настоящий расцвет витебской музыкальной жизни произойдет в городе в послереволюционные годы. Причин тому множество. С одной стороны, условия для них были подготовлены трудами местных музыкантов. С другой, витебскому расцвету парадоксальным образом благоприятствовали те трудности и несчастья, что стали уделом людей после революционной России. Разруха, голод, следствие войны и революции заставили столичных музыкантов и деятелей культуры искать спасение в провинции. Весной 1918 года в Витебск приезжает Николай Андреевич Малько, с именем которого неразрывно связано становление концертной жизни города первых послереволюционных лет. Многогранная одаренность Малько проявлялась во многих сферах музыкальной культуры. Он был исполнителем, дирижером, педагогом, организатором, музыкальным писателем, критиком. После переезда в Витебск Малько сразу же приступил к формированию симфонического оркестра. Ситуация в городе сильно переменилась по сравнению с предреволюционными годами, и рассчитывать на музыкантов-любителей не приходилось. К Малько пришли исполнители из городского театра. Любопытное свидетельство сохранилось в Государственном архиве Витебской области. Приказом ГУПАНО было предписано явиться всем музыкантам-топерам витебского кинематографа для пополнения оркестра. Таким пестрым был состав исполнителей, с которым Малько пришлось иметь дело в Витебске. В мемуарной статье «Переходные годы» Малько писал: «В первые годы после революции все масштабы были нарушены и перепутаны. И вот в Витебске, где в течение 9 веков все шло тихо и спокойно по-провинциальному, вдруг закипела жизнь. В городе, где за 9 веков был, кажется, один раз организован концерт оркестра, появился симфонический оркестр, который сыграл за первый сезон 22 концерта, а всего за 2,5 года около 240 концертов. И если первое утверждение еще можно было бы оспорить, то второе замечание Малько верно в высшей степени». Однако уже летом 1921 года симфонический оркестр, по мнению губернских властей, перестал осуществлять те цели, для которых был задуман. Сначала была попытка перевести оркестр на самоокупаемость, что тут же привело к опустению залов. Таким образом было доказано, что симфоническая музыка народу не нужна. И в конце лета 1921 года Витебский симфонический оркестр под управлением Николая Андреевича Малько был распущен. Сам музыкант уезжает из нашего города в конце 1921 года, навсегда оставив свое имя легендой музыкальной жизни Витебска. Ну што ж, у нас Андрэй Вячеславович яшчэ не распавёў да канца гісторыю гэтай надгробнай пліты княжыча ці князёўны. Князёўны, Як аказалася, невядома. І вось, калі мы уже напрыканцы даследавання знайшлі вот эту пліту. Я такая чырвоны такі пясчанік.
толстая такая плита на 2 постаментов. Эта плита копирует такие плиты над саркофагами, какие у 12 стагоддзі 13 у храмах над пахаваннями князёў ставили. Але чамусьці вот это вот дзіцёнка этого не пахавали у храме, які уже был над русским гарадзішча. Там павінен быў быць храм. І ён был у саркафаге там. Але нам здаецца, што был нейкі напад у 12 стагоддзі на Друцк, калі спалілі двор, цэлы двор, ці гэта вельмі какой-то буйны баярин, ці гэта княжскі двор. І палажылі ўсіх, і палажылі і жанчын, і дзяцей, і дзядзяк. Таму што вот там 2 дзядзькі, цікава, там была фотаздымак, папярэдні. Я таксама ніколі не видел такого дядьки, каля 50 год, по 2 метра ростом. Это который фотоздымок 6-й, напевно, да? Да. Коли можна, вельми узкие тазы и широкие широченные плечи. Вот просто богатыри. Бодибилдер. Да. И с вельми добрыми зубами, потому что это вот что сведчит, что они питались вельми добро. Да. І яны оба забітыя і на костках пашкоджаны. І на іншых пашкоджаных есть пэўны час, яны лежалі. Калі уже распадацца цела пачало, іх толькі тады сабралі, склалі вот в этот курган і пахавалі па-за замкам, па язычніцкаму вот эту абраду, потому что уже магчымасці пахаваць іх по такому вот обраду по церковному уже просто не было махчимости. И вот там просто имитовали вот этот обряд похования у саркофагу. Так именно там могильная яма под им, и вот это вот детенок там лежал. Але чамусьці, ну, ці толькі захавалася ў яго, ну, чаму так выдзелілі непасрэдна яго, што для яго вось гэта... Ну, хутчэй за ўсё, ён вот быў чыта, ці дочты, сын князя, ці вельмі высокого ранга, там, ну, вы зараз нам саркофаг нагадалі, але папярэдняя фотка, якая была раней, ось там. Ну, тому вот эти вот 2 дядьки. Тут лежат. Значит, как нога у одного вот костка завернута. Потому что уже все, и они суставы не трымали. Их откинули, и нога вот так закинули эту костку, и так вот они лежали. Вот это, конечно, вот это первый выпадок у Восходней Европе, коли нет, сустракалися, коли вот массовые такие похования у ямок там, все, ну или коли насыпали знову курган, коли уже у курганах не ховали. Вот что самое дивное. Я так разумею, што пасля такой працы вось тут ужо гісторыю распавялі, можна кожнаму археолагу яшчэ рабіцца і пісьменнікам, таму што можна нафантазіраваць шмат чаго, вось пра напад на Друцку до нас стагоддзя і прыдумаць, і можна яшчэ і кіно здымаць. А як фантазіравалі тыя, хто капаў потым, баючыся, што тыя, хто ў кургане вернуцца. Праца археолага, чым заключаецца гэта раскапаць, даследаваць, вельмі дасканала зафіксаваць все. Выкласти все эти факты, а уже потом эти факты можно интерпретовать как самим археологам, так и іншим. Но самое главное, это цалком докладно все зафиксовать. Потому что археолог, он знищает помник, он знищает похование, он знищает слой. Але он не просто знищает, он его переносит в виртуальные вот эту речаисность. Этот уже помник, это похование існує у документах, існує у схемах, у фотоздымках. И как уже и іншие доследчики могли с этим працаваць. А вось ёсць правілы, што можна изымаць, што можа стаць музейным нават аб'ектам, а што павінна застацца? В принципе, изымаецца ўсё. У все рэчы, якія зроблены былі штучна людзьмі, яны изымаюцца. Это там и посуд нейкі, і рэчы, упрыгожанне, само пахаванне парэшткі, якія потым антрополагамі даследуюцца. Астаткі крэмацыі таксама даследаваць можна. Акрамя, самае цікавае, што акрамя людзей, там вельмі часта сустракаюцца косткі жывёлы в пахаваннях крэмацыі. І ў рэдкім случаі і ў сінгумацыі таксама. Ось, звычайна, мужчин ховали с конем, там собака могла быть, и пушные всякие куницы, белки, там, медведи, волки. А женщины звычайно ховали с коровкой, козой. Там, ну, так само могла быть и собака, так само, але вот с хатними живёлами, а мужчин больше с такими
для полявання ці з канём. Да. Ну і калі мы кажам, ну я ўсё ж такі яшчэ да, про гэты артыкул, цікава тое, што ну вось у нашых суседзяў формы, таксама формы курганоў, мы кажам зараз ці пра выцягнутыя вось гэтыя, так, ці пра круглыя, але я яшчэ чытаў, што былі нават і нейкія ромбападобныя у сваёй аснове. Не то чтобы ромбоподобные, были под квадратные, под прямоугольные такие еще были формы. Вот я как такие вот с четырех... И коли вот круглые насыпи брали землю из побыча, такие ровики отворались, вот и они так вот их накидывали, и круг отрымливался. А были так, что брали вот ровики строго с этого, с этого, с этого, с этого боку. И такие вот прямокутник такие атрымліваўся, і як такой вот он. Все роўна аплываў, і потым ён не вельмі ўжо чытаецца. Да, не вельмі чытаецца, але все роўна вот такая прамакутная форма, она досыць... Толькі ўжо археолагі падчас вывучэння могуць убачыць, што як было і што дзе паплыла. Формы, да, могло быць. Па ровікам, вот, паміж этих ровіках можна прасачыць, як ён быў. Ну, я так разумею, што калі не было яшчэ абрада вось трупапалажэння вось у непасрэдна як у яму магілу, то адкуль столькі зямлі пёрлі? Гэта ну недзе побач, я так разумею, але напэўна таксама звярталі увагу на склад глебы. Есть некалькі варыянтаў. Гэта самыя распаўсюджаныя ровікі вакол кургана, каб далеко не хадзіць, так? Потым другі варыянт. Гэта просто вакол кургана здымалі вот так вот землю, подтесывали, и он вот так отрымливался на вершине, а вот земля вот так вот вокол понижалась. Ну и третий вариант – это песочек от некуль носили. Потому что бывает, что вот он совсем с іншого. Ровиков нема, ничего нема, понижения нема, а он насыпан. Так добра насілі, калі глядзець, у нас же часам ёсць даволі вялікія курганы. Да. Бывало, что, например, вот подсыпки рабілі з рачного песка, ці яму засыпали рачным песком с раковками где-то брали на берегу. Вот. Ну, зараз нават таксама ж ёсць такая традыцыя, і сёння таксама прыносяць на могілкі нейкую іншую глебу, не ведаю, каб пасадзіць кветкі ці каб падсыпаць штосьці. Ну, калі зноў-такі рэльеф нероўны, лепей таксама выраўнаць, але тут ужо іншыя традыцыі, хаця яны ўсе аднолькавыя. Ну вось у Віцебскай вобласці курганоў шмат, так, але яны ўсе, якія вядомыя зараз даследаваны, ці там працы... Вы што, даследаваны малая частка. І не ўсе знойдзены. Да, еще нават могільнікі не все знойдзены. Так что вот, напрыклад, вот мы рабілі нават зараз рабілі разведкі вот на тым тыдні. Рабілі разведкі ў Лагойскім раёне і знайшлі 5 невядомых могільнікаў па 100 курганоў. Якія нігде не улічаны. Не улічаны, да, просто нігде ніколі не праходзілі. І добра, вось які за які з іх вы, напрыклад, возьмецеся? Ну, мне просто цікава, як працуе гэта схема, калі вы кажаце пра тое, што... Каждый археолог не просто так. Вот я захотел, я поеду туды, вот мне вот захотелось покопать. Есть навуковыя тэмы, якія вот любы навуковы супрацоўнік, калі ён працуе в навуковай установе, нават там музей, ён займаецца этой тэмай. И каб какую-то свою теорию доказать, что-то вот, или книгу написать, треба выбирать помники и их доследовать. Для какого вот этого периода. Наприклад, я зараз займаюся територією водоподел Неманского и Березинского вот регионов, вот эти вот рек. Это Логойский район, Поводень Докшицкого, Минский район. И вот я для себя вот это вот выбираю ті помники, які я, на мою думку, можуть показати, як проходило заселення, коли це відбувалося, яке там населення було, які традиції. Вот розкопками цих помників я можу потім сказати, що от у гэты час тут появилось такое-то насельніцтво, і вона там вот займалася тем-то, тем-то. Вот я і вибираю гэты помники і їх досліджую. Нават выбіраць трэба калі сотні курганаў і сярод іх выбіраць, а тут да, я думаю, тут які прасцей і колькі працоўнай сілы хапае. Я просто да таго, што калі мы яшчэ пачыналі даволі-такі нашу размову, казалі пра тое, што шмат такога, што раскапваеш, а там хоп, а ўжо нічога і няма. Такого таксама, это вельмі часто бывает. Я просто могу прыгадаць, ізноў ж такі Беруля капалі, калі прыехалі, мы у другой палове нават дзесьці ў абед прыехалі, па-першае, курганаў
шмат. Выбіралі тое, што мы, напрыклад, паспеем як мага хутчэй з той камандай зрабіць, і выбіралі, дзе менш дрэў, таму што пілаваць, сякерай карані, працаваць, ўсё гэта. карані, гэта будзе праблематычна. І зноў ж такі абралі курган, раскапалі, і вось выснова знайшлі тады селянін безлашаднік, як было сказано, таму што толькі касцяк добра захаваўшыся, і нічога, акрамя гэтага, не знойдзем. Таксама паказальны вось прыклад. Толькі касцяк, трупопокладання і ўсё. В большинстве выпадков, конечно, на селянских могильниках похования мало инвентарные, потому что селянское население. І па гэтым таксама вы можаце нейкі досвід атрымаць. Да, заўсёды, конечно, была элита сельская, якая могла себе дозволить там некие упрыгажения, еще некий инвентарь. Але звычайный селянин это горшок, там некий, может, перстёнок какие там. Ну, як для гісторыка ён таксама мае это, цікаўнасць і конечно, это каштоўнасць. датаванне. Кожная рэч это той час, это маркер, калі было зроблена пахаванне. А адчуванне ў гэты момант, што як выйгрыш у латарэю? Конечно, Так. да. Калі ты пачынаеш каваць, ты не ведаеш, што там у табе. Некалькі кубоў зямлі перакінула, там нічога. А было такое, што вы прыехалі на раскопкі сапраўды і вось капалі, пералапацілі гэтыя курганы, а Бывает, пустышки. Бывает, конечно, вельмі часто это бывает. Ну тады береш на у студэнтаў не ўзнікае, напрыклад, пытанні потым Узнікалі. скажем так. не дураць нас. Вось. Узнікалі. А што ж такі у нас за... А вы сапраўды прафесіянал? Да, за прафесійных якасцях. Што за спецыяліст такі прывезлі, адсидзелі ўсё лета, нічога не знайшлі. Бывает, вот прыклад, это в конце 70-х годов археолог белорусский Людмила Дернадучис поставила рекорд. И она на одном могильнике за пар 12 пустых курганов. Ну гэта антырэкорд. А вось перад тым, як знайсці, перад тым, як пайсці на разведку, вы ж ідзеце так не на, я не ведаю, не ў нейкае невядомае Нет, месца, а конечно, ёсць нейкія звесткі, што вы разумееце, там Мы могуць. выучаем карты, где места зручнее для поселища, где это все может быть. Прикладно, какие-то еще там вот... Рэкі, азёры, тут Да, опорная. это треба, конечно, там, где не было таких разведок, никто не ходил туда. Вот бывают такие места, кто из археологов просто не дошел туда. Вот. Ну я так разумею, самые для вас, которые, уразили, можем так сказать, это Друцк, так? Ну, как бы Друцк это такая з'ява просто, надзвичайно, якая, ніколи нигде не сустракалася в Сходній Європі. Ён просто не мае Да, аналогаў. немає аналогів, да, справді. Ну і акрамя вось гэтых друцкіх, якія яшчэ раскопкі, вы ведаеце, просто самыя былі наверное. каштоўныя, як для археолагаў. Ну, напэўна, конечно, самое каштоўнае это могильник каля вёскі Бірулі Докшскага района. Справа ў тым, што там размяшчалася гандлёва-рамеснае паселішча 10 стагоддзя. Вось, дзе адбываўся гандаль. Там Такі у 10 стагоддзі Мы там там развілася рамяство. І могільнік гэтага паселішча вельмі цікавы. Там вот эти пахавання крэмацыі, они таксама просто не маюць аналогаў у нас на Беларусі для дэманстрацыі как і пахавального обряда, так і матэрыяльнай культуры жыхароў вот этих вот гандлёва-рамесных паселений. Это, напрыклад, в принципе, у нас такой один могильник вот звязаны з таким паселеннем, які даследаваны. Потом вельмі даследаваны добра. Его пачалі еще Голубовичи, віленскія археологи, яны, да, у 38-39 годзе копать. И мы проводили раскопки с 2005 по 2014 год. И уже 56 курганов там доследовано. Это амаль полова могильника. Вот из того, что заховалось, могильник был вельми великий, он был еще больше, чем там, то есть зараз 118 курганов, а он еще больше был. И вот и мы доследовали эту вот частку. И я сподіваюся, что там может быть в наступном году еще один, вот мне захотелось еще, вот я разумею, что еще один курган цалком уже все было. Трэба тады ўсіх ветэранаў клікаць туды і капаць. Магчыма, да, мы еще плануем, может быть, с БДУ домовимся, там еще треба городище докопать. И вот докопаем там городище, и заодно еще один курганчик этот самый выкопаем. И потом плануем праз пару годов выдать книгу
просвеченому этому археологическому комплексу. А вось пасля даследавання, пасля раскопак вы казалі, што трэба ўсё добра апісаць, Конечно. гэта ўсё. А вы павінны дзесьці гэта надрукаваць? Ёсць Ну, нейкая разумеете, адзіная сістэма, каб это- навукоўцы маглі атрымаць Конечно, это доступ? пожадана, каб результаты раскопок друкаваліся. Это вельмі Але ёсць справаздачы Да, афіцыйныя, есть, якія есть, да, да. захоўваюцца. Есть справаздача. Кожны археолог пишет справаздачу. Потым полевый комитет, такая организация, в яку входят такие, скажем так, заслуженные вельми археологи, и они разглядают эту справаздачу, на конт, есть ли там какие-то помылки, какие-то порушения методики, и потом справаздача сдается в архив. И уже на основании этого, что тебе твою справаздачу приняли, тебе только дозвол дают на протяг наступных раскопов. Коли твою справаздачу не приймають, дозвол тебе никто не даст более. А, гэта азначае, што кожная раскопка можа быць апошняй. Нет, Ну, коли ты... Нейкіх абставінах. Нет, у каждого человека может быть. І сёння пра гэта тэма. Без полевого комитета, да, скажем вот так. Але коли ты, археолог сапраўдна всю методику, все соблюдаешь, все як належным чином, то ты обов'язково, конечно, атрымаешь и будешь далее копать. Вот, але, конечно, пожадано, чтобы каждый друковал свои материалы, как не только специалисты имели доступ к этим справаздачам, але все могли это почитать. Але, на жаль, не каждый это робит, и сам, конечно, есть такий грех. Вот Біруля до сьогодні ще не публікував, не видав, але вельми збираюся. Ну, наконт Біруля ўсё ж таки, чаму значэнне хацелася б падкрэсліць. Там возера Медзазол, Да. у якое упадае і выцякае з яго далей бярэзіна. Атрымоўваецца, гэта ізноў ж таки шлях з вараг у грэкі, які мог функцыянаваць і дагэтуль, які меў важнае, як гандлёвая артерыя, яна выкарыстоўвалася. Стратегічная. Да, безумовно, конечно, да, это один из пунктов, звязаны с этим шляхом. Таму Это там как бы- сапраўды цікавыя аб'екты, і там якраз тую ж бярэзіну можна перайсці праз два бярвенчыкі, якія перакінуты. Гэта для арміі Наполеона пад Барысавым гэта б знаходка была, але не там яны пераходзілі. Ну, зараз мы дойдзем нават і да золата Наполеона, але літаральна хвіліна засталася. Яшчэ одно практычнае пытанне. На пачатку мы сказалі, што даследаваць курганы могуць толькі прафесійныя людзі з дазволам, і гэтага нельга рабіць, за гэта ёсць адказнасць. Але, напрыклад, у нейкай вёсцы хто-небудзь ведае, што ёсць курган, ведаюць, што ён недаследаваны, мясцовыя жыхары, яны могуць куды-небудзь звярнуцца, гэта трэба патэлефанаваць куды? У музей, да вас персанальна Академии звяртацца? наук. Есть запыты, вот каждый год приходят письма от людей, что вот я живу в такой-то вёске, у нас есть там курганы, ці ведаеце вы про них, ці плануете вы их доследовать, может, это самое, мы вам допоможем, коли что. Но это часто бывает, конечно. И треба, конечно, поведомлять в музей, в отдел культуры, непосредственно в Академию наук. Ну, мы уже ведаем, Институт куды. истории, да. Дякую за цікавий такий оповід. Вимушений розвітатися на сьогодні з вами. Дякую. Поспіхів у ваших Дякую. дослідженнях. Дякую. У нас залишилася ще афіша. Так? І давайте разом її поглядимо. В Музее истории частного коллекционирования выставка графики Натальи Самсоновой «Мой маленький мир». Это размышления автора о разнообразных оттенках чувств и эмоций человека. Представленные работы выполнены в технике скетчинга. В арт-пространстве на Толстого 7 экспозиция портретов авторства участников Витебского фотоклуба «Старая ратуша». Проект посвящен нашим современникам. В объективах витебских фотографов чудесным образом раскрывается многогранность их личностей и характеров. У Витебскім областным методычным цэнтры народнай творчасці літаратурна-мастацкая экспазіцыя «Легенды, паданні і казкі ў маляваных дыванах віцебскага паазер'я». Выстава падрыхтавана сумесна з Дзяржаўным музеем гісторыі беларускай літаратуры.
Што ж, нашы курсы па гісторыі на сёння скончаны, і мне нават зараз зразумела, чаму вось і сёння ёсць такая просьба частая, нават нейкая традыцыя, калі людзі просяць вось пасля іх пахаваць у самым лепшым, у самым каштоўным, што ёсць, тому што ніколі ж не ведаеш, праз колькі год гэта будуць даследаваць. Так, і ну, для цябе, карацей, сёння было таксама адкрыццём і было цікава, я так разумею. Так. Чацверг яшчэ будзе, і ў гэтым месяцы, ну, спадзяемся. Усё ж такі на аптымістычнай ноце трэба Так, скончыць і праграму. спадзяемся, што праз 2 тыдні мы працягнем курсы па гісторыі. На гэтым з вамі развітваемся напрыканцы Конані, мы пабачымся заўтра і пакуль. Усяго добрага.